Вітаю ўсіх. Ну што, часта даводзіцца пераказваць чужыя словы. Ведаеце, гэта класічнае «а ён сказал што» ці «яна спытала ці». Вось менавіта пра гэта мы сёння і пагаворым. Будзем разбіраць параграф 34 з падручніка для 9 класа «Сказы з ускоснай мовай». І паверце, гэта не проста нейкія там сухія правілы. Не-не, гэта класны інструмент, які робіць наша маўленне значна больш гнуткім. Так што разгледзім усё ад тэорыі да кожнага практыкавання. Паехалі! А ось наш план. Спачатку, канешне, асновы. Што ж гэта за звер такі ускосная мова? Потым, самае цікавае, залатыя правілы ператворання. І адразу ж, каб не сумаваць, кінемся ў бой. Будзем трэніравацца, шукаць памылкі, працаваць з тэкстамі. Я нават пакажу, як усе гэтыя веды спатрэбяцца пры напісанні сачынення. Ну а ў канцы, як мае быць, падвядзём вынікі. Такім чынам, пачынаем. Каб далей усё ішло як па масле, трэба закласці добры падмурак. Давайте дакладна разбярэмся, што ж такое ускосная мова і чым яна, уласна, адрозніваецца ад простай. Добра, давайте так. Уявіце, што простая мова – гэта нібыта дакладная фатаграфія таго, што нехта сказаў. Вось проста цытата, слова ў слова. А ускосная мова – гэта ўжо, скажем, пераказ, малюнак па памяці. Галоўнае ў ёй перадаць сутнасць, а не ўсе дробязі. Ведаеце, усялякія там інтанацыі, паўзы, любімыя слоўцы чалавека. Усё гэта знікае. Застаецца толькі змест. І што яшчэ вельмі важна, граматычна гэта заўсёды складаназалежны сказ. Вось так. Ну а цяпер да самай практыкі. Як адбываецца гэтая магія ператварэння? Насамрэч, ніякай магіі, а чыстая логіка і 4 выразныя правілы. Зараз мы кожнае з іх падрабязна разбяром. Пачнем з першага правіла, і яно, шчыра кажучы, самае простое. Калі ў нас звычайны апавядальны сказ, то все элементарна. Паглядзіце. Двукроп'е і двукосці проста выкідаем і ставім на іх месца злучнік «што». І вуаля! Был сказ з простай мовай, а стаў прыгожы складаназалежны сказ. Добра, а што рабіць з пытаннямі? Калі ў пытанні ёсць такія словы, як «што», «дзе», «калі», «хто», то яны нам і дапамогуць. Гэтыя словы становяцца злучальным мосцікам паміж часткамі сказа. Але заўважце, тут ёсць яшчэ адзін важны момант. Займеннікі «ты» і «мне» ператварыліся ў «ён» і «ёй». І пра гэта наша наступнае правіла. Вось яно! Трэцяе правіла, якое мы ўжо заўважылі. Тут все лагічна. Мы нібы мяняем ракурс камеры. Калі мы пераказваем чыесьці словы, то мы робім гэта ад свайго імя. Таму «я разумею» ператвараецца ў «яна разумее». Мы апісваем сітуацыю як бы збоку, як назіральнікі. І апошняе, 4-е правіла, тычыцца звароткаў. У простай мове зваротак, як вось тут, «дзядуля», стаіць асобна. А калі мы пераўтвараем сказ ва ўскосную мову, ён альбо проста знікае, альбо становіцца звычайным членам сказа. У нашым прыкладзе ён ператварыўся ў дапаўненне. Запыталася у каго? У дзеда. Усё становіцца на свае месцы. Так, з тэоріяй, здаецца, разабраліся. Самы час паварушыць мазгамі і перайсці до трэніроўкі. Зараз мы пройдземся па некалькіх практыкаваннях з падручніка. Гэта дапаможа нам замацаваць правілы і ўбачыць, як яны працуюць у розных сітуацыях. Пачнём з практыкавання 254. Задача простая. Знайсці сказы з ускоснай мовай. Як іх пазнаць? Шукаем 2 галоўных прыкметы. Няма двукосцяў і ёсць складаназалежная структура. Так, глядзім. Першы, другі, 5, 6, 7. Тут відавоча двукосці. Гэта простая мова. А вось трэці сказ. Дядька Алесь сказаў што. І 4. Сястра гаварыла мне што. Гэта якраз тое, што мы шукаем. Чысты пераказ. Гэта і ёсць правільныя адказы. Рухаемся далей, практыкаванне 257. Тут уже трэба папрацаваць са знакамі прыпынку. Вось тэкст. Дарэчы, гэта выдатная магчымасць паставіць на паўзу і паспрабаваць самастойна ўсё расставіць, а потым праверыць, ці супадуць нашы варыянты. Ну што, гатова? Давайте правяраць. Вось як павінна быць. Паглядзіце, якая розніца. У першым сказе класіка простой мовы з двукосцямі, коскай і працяжнікам. А ў другім пытанне, чы можна, ускосная мова. І тут патрэбна толькі коска перад злучнікам. Бачыце? Тое ж самае і далей.
5 и 6 сказы – простая мова, а 3 и 4 – ускосная, со злучниками «что» и «каб». А вось практыкаванне 258. Маё любімае. Заданне на уважлівасць. Знайсці памылку пры пераўтварэнні. Уважліва паглядзіце на гэты прыклад. Нешта тут не так у другой частцы. Якая ж тут схавалася памылка? Здагадаліся? Конечно, памылка ў займенніку. Мы ж добра запомнілі правіла номер 3. Пункт гледжання мяняецца. Калі аўтар глядзіць на яго, то ў пераказе ніяк не можа з'явіцца «вы». Таму правільна будзе. Кажу, што ён шчаслівы чалавек. Дарэчы, такая ж самая памылка і ў 5 сказе з практыкавання. А вось першы, другі і чацвёрты прыклады былі перабудаваны ідэальна. Выдатна. Мы уже натрэніраваліся на асобных сказах, а цяпер давайте паглядзім, як нашыя правіла працуюць у кантэксце, у больш доўгіх і звязных тэкстах. Гэта дапаможа ўбачыць усю карціну цалкам. Практыкаванне 255. Тут у нас цэлы набор парадаў для дзяўчыны Васіліны. Усе яны гучаць як загады. Займайся, не забывайся. Як жа гэта перадаць в ускоснай мове? Вельмі проста, з дапамогай злучніка «каб». Напрыклад, бацькава «займайся сур'ёзна» ператвараецца ў элегантнае «бацька кажа, каб яна займалася сур'ёзна». І так працуе з усімі астатнімі парадамі. А зараз давайте перанясёмся на вялікае і прыгожае свята Александрыя збірае сяброў. Практыкаванне 259 прапануе нам папрацаваць з тэкстам пра гэтую падзею. Паглядзіце, якая атмасфера. І наша задача – перадаць уражанні гасцей, выкарыстоўваючы ускосную мову. І вось што ў нас атрымліваецца. Усе рэплікі ў арыгінальным тэксце – гэта звычайныя апавядальныя сказы. Таму мы проста упэўнена выкарыстоўваем наша першае правіла. Бярэм злучнік «што» і злучаем часткі. Напрыклад, адзін з гасцей расказаў, што Александрія стала месцам сяброўскіх сустрэч. У выніку атрымліваецца звязны і вельмі лагічны пераказ. А цяпер бонус. Невялікі майстар-клас па напісанні сачынення паводле практыкавання 256. Вы спытаеце, а пры чым тут ускосная мова? А я адкажу, пры ўсім. Бо ў любым добрым сачыненні мы спасылаемся на чыесьці думкі, цытуем класікаў, пераказваем факты. І ўменне рабіць гэта правільна – гэта проста ключ да поспеху. Давайте паглядзім на алгарытм. Падручнік нам прапануе вельмі выразны і зразумелы план дзеянняў. Усё пачынаецца з тэмы і галоўнай думкі. Гэта як компас у падарожжы. Затым план, каб не збіцца з курсу. Далей самая творчая частка. Шукаем матэрыялы, вырашаем, у якой форме будзем пісаць. І нарэшце прадумваем, як жа мы будзем раскрываць нашу тэму. А вось і нашы інструменты, нашыя прыправы, якія зробяць тэкст сакавітым і цікавым. Добры эпіграф адразу задасць патрэбны тон. Факты нададуць вагі словам. А гісторыі пра родны край ці цікавых людзей дададуць тэксту душы. Усё гэта дапамагае зрабіць сачыненне па-сапраўднаму жывым і пераканаўчым. Ну вось мы і на фінішнай прамой. Мы прайшлі доўгі шлях ад тэорыі і 4 правіл да разбору канкрэтных практыкаванняў. Час збіраць камяні. Што ж самае галоўнае мы павінны вынесці з сённяшняй размовы? Калі казаць коратка, то ускосная мова – гэта наш інструмент для пераказу. А ператварэнне простай мовы в ускосную – гэта не хаос, а сістэма з выразнымі граматычнымі правіламі. Самае галоўнае – быць уважлівым да дэталяў, злучнікаў, займеннікаў і звароткаў. І тады ўсё атрымаецца. І напрыканцы пытанне на падумаць. Калі ўсё ж такі лепш пераказаць словы, а калі працытаваць іх даслоўна? У якіх тэкстах ускосная мова будзе гучаць больш арганічна і эфектыўна, чым простая? Гэта ўжо пытанне не столькі граматыкі, колькі стылю і аўтарскага выбору. На гэтым наш сённяшні разбор завершаны. Дзякуй за ўвагу і поспехаў у вывучэнні беларускай мовы.